І зноў пачаў навучаць каля мора. І вось сабраўся вакол яго велізарны натоўп, так што ён, увайшоўшы ў лодку, сядзеў на моры, а ўвесь натоўп стаяў на беразе кругом мора. І навучаў іх многаму ў прыпавесцях і казаў ім у сваёй навуцы: «Слухайце, вось выйшаў сейбіт на сяўбу. І сталася, калі сеяў, адно ўпала пры дарозе, і наляцелі птушкі і падзяўблі яго. Другое ўпала на камяністае месца, дзе не было шмат зямлі і хутка ўзышло, бо глеба была неглыбокая, і калі паднялося сонца, звяла, бо не мела карэнняў і высохла. А іншае ўпала ў церні, і выраслі церні, ды заглушылі яго, і не дало яно плода. Яшчэ іншае ўпала на добрую зямлю і дало плод, узышло і вырасла і ўрадзіла. Адно 30, другое 60, трэцяе 100. І казаў: «Хто мае вушы, каб слухаць, хай слухае». І калі ён застаўся адзін, тыя, што разам з 12 з ім былі, пыталіся ў яго адносна прыпавесцяў. І казаў ён ім: «Вам дадзена таямніца валадарства Божага, а тым, якія звонку, усё стаецца ў прыпавесцях. Так што тыя, што глядзяць, глядзяць і не бачаць. І тыя, што слухаюць, слухаюць і не разумеюць, і не навяртаюцца, і не атрымліваюць адпушчэння грахоў. І гаворыць ім: не разумееце гэтай прыпавесці, а як жа ўсе прыпавесці зразумееце? Сейбіт слова сее. А тыя, што пры дарозе, дзе сеецца слова, калі пачуюць, зараз прыходзіць шатан і вырывае пасеянае ў іх слова. А тыя, што на камяністым месцы пасеяны, калі пачуюць слова, прымаюць яго адразу з радасцю, але не маюць у сабе кораня, таму нетрывалыя. Калі надыдзе прыгнёт і пераслед дзеля слова, зараз жа горшацца. А што ў цернях пасеяныя, тыя слухаюць слова, але клопаты веку і чары багацця, ды прагавітасць да ўсяго іншага навокал, пранікаючы ў іх, заглушаюць слова, і яно не прыносіць плода. А што на добрай зямлі пасеяныя, гэта тыя, што слухаюць слова і прымаюць, ды прыносяць плод. Адзін 30, другі 60, а трэці 100. І казаў ім: ці на тое прыносіцца свечка, каб паставіць яе пад пасудзіну або пад ложак? Няўжо не на тое, каб была пастаўлена на падсвечніку? Бо няма нічога таемнага, каб не было аб'яўлена, ды нічога таемнага, каб не стала вядомым. Хто мае вушы, каб слухаць, хай слухае. Далей казаў ім: глядзіце на тое, што слухаеце. Якою меркай вы будзеце мераць, такой вам адмераюць, ды дададуць вам, якія слухаеце. Бо хто мае, таму будзе дадзена, а хто не мае, дык і тое, што мае, адымуць у яго. І казаў: Божае валадарства такое, як быццам чалавек пасеяў насенне ў зямлю. І ці ён спіць, ці ўстае ўночы і днём, а насенне ўзыходзіць і расце, і ён не ведае калі. Бо зямля сама з сябе родзіць, перш ладыгу, пасля колас, нарэшце поўнае зерне ў коласе. І калі ўжо паспее плод, зараз гаспадар запускае серп, бо надышло жніво. І казаў: да чаго падобнае валадарства Божае? Або якою прыпавесцю выявім гэта? Як гарчычнае зерне, калі пасеяна ў зямлю, ёсць найменшым з усіх зерняў на зямлі, а калі пасеянае ўзыходзіць, становіцца большым ад усіх гароднін і выпускае галіны вялікія, так што нябесныя птушкі могуць хавацца ў яго засені.
І ў многіх падобных прыпавесцях ён прамаўляў ім слова, наколькі маглі яны зразумець, ды і без прыпавесцяў не прамаўляў ім. А вучням асобна выясняў усё. Таго ж дня, калі настаў вечар, гаворыць ім Ісус: «Пераплывем на другі бераг». Адправіўшы людзей, як ён быў у лодцы, так і ўзялі яго, і іншыя лодкі былі з ім. І ўзняўся вялікі вятруга, ды хвалі пачалі біць у лодку так, што лодку залівала. А ён спаў на карме на падушцы. І будзяць тады яго, і кажуць яму: «Настаўнік, ці ж цябе не рупіць, што мы гінем?» І падняўшыся, прыгразіў ветру, ды сказаў мору: «Замоўкні, суцішся». Спыніўся віхор, і стала вялікая ціша. Адазваўся да іх: «Чаму вы такія палахлівыя? Не маеце яшчэ веры?» А яны састрашыліся вялікім страхам, ды казалі адзін аднаму: «Хто ж гэта такі, што вецер і мора яго слухаюць?»